Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 2 жніўня 2016 года у спіс нематэрыяльнай спадчыны трапіў вясновы абрадавы карагод «Стрылка». Карагод-стрылка праходзіць толькі раз у год, на першы дзень праваслаўнай Пасхі. І толькі ў адной вёсцы – Бездзіж. Нігде його не поють, нігде. Тільки в нас. Ганне Михайловне Янушчык 84 гады. Яна нарадзілася ў Бездзіжы. Яе маці нарадзілася ў Бездзіжы. Яе бабуля нарадзілася ў Бездзіжы. Яе прабабуля таксама нарадзілася ў Бездзіжы. І вийшла замуж через 7 хат, в школу разом ходила. І пішла я за Михайловича. І брат Михайлович, це Михаїл Михайлович, і ще моєї мами, ще мама, це прабабушка, то теж була Михайловна. Тут вже опуталась у тієї Михайловни, що і пішла ще за Михайловича. Ганна Михайловна хадзіла ў вясновы карагод усё жыццё. Спачатку дзяўчынкай, потым дзяўчынай, а пасля жанчынай. Це як кончилась війна, була жінка одна. Ніхто не міг водити хоровод. Та жінка робила, поки вже не умерла. Ніхто не міг водити. А я така любопитна була, я кругом лізу, я прибігала сюди. Називалось місто, де недалеко, коло магазину хазяйственного. Тут вже були співи, вона водила хоровод. Воістину Освіт. Ганна Михайловна мае на ўвазе Марыю Юшкевіч. Гэта яна ў канцы 40-х пасля вайны адрадзіла старажытны карагод у Бездзіжы.
Ну, а вже на стрілку, то, звісно, ходили обов'язково. Всією сім'єю ходили, бо це вже було святоє. Ніні Лукінічня Янушчык 59 гадоў. Яна карэнная жыхарка Бездзежа. Памятае карагод з канца 60-х. Кажа, што нават пры савецкай уладзе вадзіць стрэлку ніхто не забараняў. Йдемо вже на всю ничню на Пасху. Вже приходили де-тому пів-шостого врано, і треба обов'язково було поїсти Пасхи святеї. Хто вдома оставався, спав, це будили, вставали, хоч спати хочеться, але треба було встати Пасху поїсти. І вже віддихали, бо такі ж треба було поспати, всі ждуть у церкви. І вже у 3 часа у нас починається служба в церкві. Це нешпор називається по-нашому безійському. Служба недовга, а вже після нешпора, звісно, стрілка. У Бездзежы 2 праваслаўныя царквы і 1 каталіцкая. Але ў вясновы абрадавы карагод ходзяць толькі праваслаўныя жанчыны і дзяўчаты. Стрілка – це сімечка. Там співається ти лети, стрілка. Це означає якби сімечка. Стрілку водили півчі, що на хорах, баби були заводаторами цієї стрілки. Мужчыны і хлопцы ў бездзежскім абрадзе ніколі не ўдзельнічалі і не ўдзельнічаюць. Гэта быў і ёсць, акрамя таго, што вясновы, дык яшчэ выключна жаночы карагод. Эту хороводы водили только женщины. И, маленькие детки, это в основном до 10 лет ты деточки были. А потом уже опять сменялись их, а остальные уже, которые постарше, ты уже становился в хоровод с остальными всеми. Вольга Сцяпановна Макарэвіч у стрэлку ходзіць з дзяцінства. Памятае, як рыхтаваліся да Вялікадня, як трымаліся строгага посту, як стаялі ўсю ноч у царкве, а потым разыходзіліся па хатах. Затым, адпачыўшы, зноў збіраліся на вячэрнюю службу. Гэта і быў першы дзень Пасхі. Памятае, як пасля літургіі людзі выходзілі з храма на плошчу, каб завесці стрэлку. Так рабіла маці Вольгі Сцяпановны Тацяна Артёмаўна Харужыя. Так рабіла яе бабуля Меланія Фадзеевна Страпко. Маленькіх дзяўчынак унутры карагода і да гэтай пары называюць тут зярняткамі.
І вони все время повинні стояти, бо возле їх обводився хоровод. Так вони, значить, як треугольником дітки стояли, то так знов треба було тим остальним обійти все кругом. Так, значить, так, там ідуть один за одним, там і дуже цікаво виходить все. Там на нашому хороводі. Ну, це треба було дуже вміти. Ну, ті жінки вже були, які вони вели, перші заводаторами були, а потім остальні вже присмикали до їх, вони за руки всі бралися і все. І така дружба получалася, єдина. Дзеткі і зярняткі маякі карагода. Дзякуючы такім жывым арыенцірам, карагод набывае пэўную форму, тэмп і рух, фарміруе фігуру. Первоначально, когда они начинают обходить, они идут по солнцу, и когда огибают зерняток этих, то получается, когда они огибают этих зерняток, то плавно переходят, получается такая фигура, похожая на подкову. Наталля Антоновна Руманчык – чалавек, які прафесійна вывучае мясцовыя традыцыі. Таксама дзякуючы яе намаганням вясновы карагод «Стрылка» ў 2016 годзе трапіў у спіс нематэрыяльнай спадчыны Беларусі і зараз ахоўваецца дзяржавай. Наши предки, они обращались к высшим каким-то силам с просьбой наделить их благополучием, здоровьем, земли наделить плодородием, урожаем. Поэтому именно вот это обращение к высшим силам и поклонение каким-то полевым духам, оно и осталось в этом обряде до сегодняшних дней. То есть мы наблюдаем, мы видим это и мы слышим, когда поют эту обрядовую песню, когда сами участники хоровода обращаются «Да лети стрілка» и под горам, по долинам с просьбой к высшим силам о том, чтобы им наделили их здоровьем, мудростью, благополучием, а земли урожаем. Што такое увогуле карагод? Карагод – гэта старажытны танец, які існаваў толькі сярод славянскіх народаў яшчэ ў язычніцкія часы. У розных краінах і мясцовасцях яго называлі і курагод, і харавод, і каравод, і танкі. Выконваўся ён і мужчынамі, і жанчынамі. Мог быць рытуальным або гульнёвым, хуткім або марудным, вясновым або летнім. До этой службы Нешпар и до самого проведения обряда люди не вкушали ничего мясного, то есть продолжался еще такой постный день. Не было никаких увеселительных мероприятий и торжеств. Все веселье начиналось только после службы и после проведения данного обряда. Карагод – гэта выключна магічны танец. Усе, хто шчэплены адным рухам, як бы канцэнтруюць унутры карагода моцную энергію. Карагоднікі адзіным цэлым водзяць фігуры неразрыўным магічным ланцугом, па якім бяжыць не электрычны, а энергетычны ток. За кошт такога моцнага біаполя людзей карагод скіраваны на дасягненне гармоніі чалавека з чалавекам і гармоніі чалавека з прыродай. Калі славяне-язычнікі перайшлі ў хрысціянства, то карагоды пачалі вадзіць толькі пасля посту і Пасхі. Христианство, оно как-то лаконично пришло в обрядовую, скажем так, практику. И мы видим, что наш обряд стал проводиться согласно православным традициям. Это было в первый день Пасхи на определенной площади. В данной местности наши эти люди, они очень воцерковленные.
и соблюдать все православные традиции. Карагод у вёсцы Бездзіж безумоўна архаічны, безумоўна старажытны. Яму больш за 1000 гадоў. Зразумела, што яго схема руху і прызначэнне змяніліся ў часе. Спачатку ён быў рытуальным, можа, існаваў і без песні. Бо песня, як правіла, з'яўлялася пазней і суправаджала карагод толькі тады, калі ён быў гульнёвы. Характар гульні бездзіжскага карагоду падкрэсліваецца яго складанай харэаграфіяй. Гэта не класічнае карагоднае кола, а выгнутая не то падкова, не то стрылка, не то змейка. Ну, трудно, хто не вмів ніхто би вести. Тому що надто так от і руки взад тобі треба буде такого, бо поверне тебе на всякі боки, воно ж йде тако, йде. О, дивіться, як він покаже вам. І то і зернишка стоять тії. І три зернышка, вот и три около этих трох обойти. І їх треба правильно розставити. Вот. А якщо неправильно, то не вийде. Буде йти одна слідом за одною і все. Це порветься. Ну, розорветься зразу. Та я не видержить ззаду руки, як її повернуть. І вона пустить. Ну, їй треба знати, як було. А вже як пройшла стрілка, тоді вже гармоністи, і вже тоді танці довго. Танцюють усі, і молодіж, і старі. До вечора танцюємо, кажуть, танці до впаду, а любов до утра. А як ми стали вхажувати за ті площадки, поливати, щоб не пилила. І так танцювали, і так радость була. А тепер що тепер? Ой, зовсім не так. Пасля вайны ў 40-е гады карагод адрадзіла адна жанчына – Марыя Юшкевіч. Яна была першай карагодніцай і першай пявуньяй на вёсцы. У 80-е гады на яе месца прыйшла Марыя Мікалаеўна Чурыла, а зараз галоўная карагодніца Алена Зіновіч. Ну, это, понимаете, это як веселость була така. Кончився пост, починається весна. Это яка радость була всім. Відкривається нова, кажеться, ну все по-новому, розцвітає все кругом. Так радосно було на душі, так радосно, невозможно. Весна, да, ой, біроза моя кучеравая. Так заспівають, да вгору ведуть і мужчини, і да тако стоять у громаду пойдуть, хто желає, хто йде ще крутиться, танцює. Ну, така радость була, молодость. Ганна Михайловна – старэйшая з носьбітаў карагоднай традыцыі. Памятае ўсё, што было, і ведае ўсё, што будзе. Що в хороводі? Ну, мало часують, да не так співають. Голоса були у бабей на то, отакі його. Вони теж поють, ну не так. Ну так радосно було, так. Шмат таямніц хаваецца ў тэксце карагоднай песні. Вось як гэтыя сэнсы тлумачаць этнографы і краязнаўцы.
Эта песня, она направлена на то, чтобы люди как-то не теряли свое человеческое обличие, то есть на предотвращение вредных привычек. В следующих куплетах говорится о мужицкой и парабодской красе. То есть говорилось о том, что мужчины любили выпивать, и их то есть парабодская краса тонуть у вині. Слова парабодька мае украінскае паходжанне. З'явілася ў сярэдзіне 19 стагоддзя і мае вытворную форму парабак, то бок хлопец. Такім чынам мы ўжо ведаем прыкладны час з'яўлення тэксту 19 стагоддзя. І хутчэй за ўсё яго сярэдзіна. Співали пісню такою, про жизнь такою сільську, про дівочу долю, про жаночу, про хлопоцьку, про мужицьку долю. Так, у карагодзе стрылка спяваецца пра жыццё. Але пра якое? Вось глядзіце, у першым куплеце мы чуем: «Ды нясі, нясі, стрылка, ды дыводьку красу, ды дыводькая краса у мыдзі патапае, у водзе вырынае, тыхо йде». Іншымі словамі, прыгажосць дзяўчыны тоне ў мёдзе, а з вады вынырвае і ціха плыве. У другім куплеце спяваецца пра тое, што стрылка нясе парабодзьку красу, то бок хлапецкую прыгажосць, якая ў віні патанае, якая ў віне тоне, а потым таксама з вады вынырвае і ціха плыве. У трэцім куплеце стрылка ўжо нясе жаночую красу, якая ў смолі патанае, то бок жаночая прыгажосць, якая ў смале тоне. А ў чацвёртым апошнім куплеце стрылка нясе ўжо мужчынскую красу, то бок мужчынскую прыгажосць, якая ў горылцы втопае, то бок у гарэлцы тоне, а потым зноў з вады вынырвае і ціха плыве. А зараз тлумачым. І дзяўчаты, і жанчыны, і хлопцы, і мужчыны. Да ўсіх звяртаецца карагодная песня. Не пейце алкагольныя напоі, ні медавуху, ні віно, ні гарэлку. Не пейце, бо згубіце і сваю красу, і жыццё. З вады вынырвае і ціха плыве. Сярэдзіна 19 стагоддзя – гэта час, калі на кожным вуглу, у кожнай вёсцы стаяла карчма з таннымі алкагольнымі напоямі для сялян. Зразумела, такая карчма існавала і ў Бездзежы. І яшчэ цікавы факт. Менавіта на тэрыторыі сучаснай Украіны і беларускага Палесся карчма з'яўлялася вольнай установай, куды маглі прыходзіць як хлопцы, так і дзяўчаты. Як мужчыны, так і жанчыны. Для іншых мясцовасцей гэта было не характэрна, ды наогул сарамліва. Таму і ў карагоднай песні спяваецца «Жаноцька краса у смолі патанае». У смолі, значыць, жанчыны наведвалі карчму ўначы. Такім чынам палілі лучыну, яна смаліла, а жанчыны ў ёй патаналі. Дык вось карагод-стрылка, як рытуальная дзея, павінна была адвесці бяду ад вёскі, уберагчы ад страшнай і невядомай хваробы, ад якой людзі або вар'яцеюць, або паміраюць. Горилцев,
очень жаль, что этот обряд не стал изучаться как-то немного раньше, потому что было утеряно время. И уже то, что осталось, то пришло к нам. У нас батюшка надто хороший. Ніколи нікого нічого проти не сказав. І вірус, то ще й руки розв'яже, тому і все положить, і ніяк він не боїться. А молиться то кожен день. Це ж був пост 7 неділь, то він і ввечері, і рано править. Він вже недовго там час поправить, попросить і все Бога просить, щоб і мирно, і всім начальством, і, за всіх молиться нас дурних, що хто й вдома сидить.